Пятница, эфир, Андрей Павук. Вечер, пятница, чакаем тут. Уключай эфир, народ і гук. Сьогодні розмова буде, як завсюди тут. У студії Петрухін, мікрофон у руце. Телефон здимає, правду нясе. А насупрать Павук, погляд як прожектор. Калі що не так, уключить свой детектор. Діаспора глядь із Мінська, Вільнюс вітають. З Варшава не спіть, усе ефіру чекають. Питання летять, ніби іскри в костер. Сьогодні розмова буде на увесь простор. Эй, народ, збирайся вокруг. У ефірі сьогодні Петрухін і Павук. Правда гучить гучней за любих наук. Калі ефір, значить буде рух. Эй, народ, подключай ноутбук. Сьогодні без пауза говорить Павук. Калі ёсць питання, не тримай яго ў гук. Пятница, вечер, починається рух. Мінськ, Вільнюс, Варшава, Америка. Сигнал ужо тут. Пятница, ефір. Говорить Павук. Добрый вечер, шановное спадарство. Скажите, калі ласка, як мяне чутно? Всех рад бачить. Зараз настраиваемся, выводим Андрея Павука. Дякуй, великий Андрей, что зайшоў. Вельмі шмат людей писала мне, каб я запросил цябе ў эфир. Зараз мы с ними сконтактуемся, я просто нічога не бачу. Пятница 13, нейкі асобы знак. Ну, не ведаю я, асобы гэта знак ці не. Ну да, пятница 13, вельмі файны фільм про хоккеистов, да? Я не ведаю. Не глядзеў? Ты малады. Ты з якога года? 43 мне. 43 табе, а ты маленькі. Ты яшчэ такіх фільмаў не Тебе. глядзеў. Так, ну все, чат працуе. Здравствуйте, здравствуйте. Ну что, паважанае спадарства, пішыце, як нас чутно. Мне падаецца, што нармальна. Нарэшце Андрей Павук, ну я бы сказал бы, зорка актывізма беларускага, музыкант, блогер, аўтар канала «Рудабільская паказуха». Спасылка ёсць на канал у апісанні. У нас у гасцях сёння, і мы з ім пагаворым. Дзякуй вам за пытанні, якія вы накіроўвалі мне. Андрей, фігура твоя вельмі неадназначная, людзі табой цікавяцца. Вось, і Вельмі. Што? В смысле неоднозначное? Прям вельмі неоднозначное прывітанне ўсім. А что значит неоднозначное? А мы по ходу разбираемся, потому что, Ты Андрей... сам придумал? Нет, почему? Яскравая, неаднозначная, у нейкім сэнсе, да, гэта будзе выцікаць У кого однозначная фигура? То Ты так само однозначная? можно сказать неоднозначная. Ну, неадназначная, гэта супярэчлівая, цікавая, якая робіць учынкі, магчыма, там, якія не адпавядаюць як бы сітуацыі ці чамусьці такому. Вось, ну, Что? ну па пытанням убачыш, пытанняў шмат будзе ад людзей да цябе. Это люди Давай спачатку. неоднозначные. Што? Это люди неоднозначные. Ну, магчыма, і людзі неадназначныя. Давай пачнем спачатку, хоць тебе і ведаюць, шмат хто цябе ведае. Вось, ты ж не заўсёды быў прафесійным палітыкам. Я и зараз не професійны. І зараз. Ні в Добра. чым. Але ты актывіст ці не? Ну, у меня есть досвід. Досвід. І некай грамадска-палітычнай дзейнасці. Наколькі ён паспяховы, гэта Хорошо. хай ацэняць вашы гледачы. Ну, а у які момант, скажем так тады, ты зразумеў, што ты увязваешься ці увязаўся ў актывізм, праз который ты апынуўся за мяжой? Песня «Я из деревни» Ксения Дигелька. А не это про за межу ты сказала, я про у цэлым. Ну, вось тады я зразумеў, што я залез у палітыку. Залез у палітыку? То бок, гэта адбылося само па сабе ў цябе, ці, магчыма, твая жонка Вольга паўплывала на твой
уваход у актывізм? Не, это я паўплываў на яе ўваход у актывізм. Ты яе ўцягнуў? Да, яна мяне выбрала, таму што яна зразумела, што са мной яна можа стаць вылецець у медыйную прастору і как бы атрымаць грамадска-сацыяльныя палітычныя плюшкі. Ну, я так лічу. То бок ты зараз кажаш, как будто яна цябе неяк выкарыстала папросту? Да, ну я так адчуваю, да. Ты так адчуваеш? Я таксама яе выкарыстаў Як? і выкарыстоўваю. І Ну, выкарыстоўваеш? как мать своих детей. Ну, окей, раз сказаў пра дзяцей, колькі ў цябе дзяцей? Двое, Вялікія? уже великие. Ну, вялікі, ну табе 40. Непаўнагадовыя, непаўнагадовыя, але великие. Зразумела. Ну, глядзі, ты, значыць, з гэтай здзягелька звязаўся. Оно пошло по крысе, и стало так, што табе далі 12 год завочна, ты з'ехаў у іншую краіну. Тут шмат гісторый, ну, прынамсі, 2 я ведаю, пра гэты парк тралейбусны, пра то, што тебе далі штраф міліцыянты за георгіўскую лентачку. Ну, карацей, Полициянты паліцыянты, слухай, ну ты вообще за задаволены, азарон. ты не шкадуеш, што ты ў гэта ўцягнуўся ва ўсё? Не, гэта ж дзяржава, это ж заўсёды трэба ваяваць з сістэмай, якая б она ни была, дэмакратычная ці антыдэмакратычная. Заўсёды ты адстойваеш сваё права быць самім сабой. Ну, зразумела. Ну, як у цябе досвед, напрыклад, дзе цяжэй змагацца, у лукашыстаў ці у гэтым, ці ў Літве? У лукашыстаў цяжэй, але цікавей. А тут скуката. Марудна. Народна? Ладно, давай Ой, перад асноўнымі пытаннямі нагадай, раскажы слухачам, пра што ты з'ехаў. чаму я з'ехаў? Да, пра што? Да, то бок я ведаю, што ты быў там недзе у адпуску. Ну, карацей, што там замуціў Лукашенко Так супраць цябе? здарылася, што перад выбарамі это было 9 жніўня былі выбары. 7 мяне пасадзілі раптоўна якобы за хуліганства на там некім выбарчым участку. Я прасидзеў 10 сотняў. Все гэта уже адбылася, я не ведаў, што адбывалася. Я выйшаў, дазнаўся, што мітынгі арганізоўваліся ў Рудабелцы, выйшла каля 220 чалавек. Гэта багата для нашага раёна, гэта поспех нашай, так сказаць, працы грамадска-палітычнай з воляй павук. І потым сабраўся там бацькаўскі мітынг, я яго адсняў, і потым так атрымалася, што ніхто не собіраўся выязджаць, але выпадкова трапілись путёўкі гарашчыя ў Егіпет. Я не хацеў ехаць, не хацеў, усё цёшчу выпіраў: да едьце, цёшча упіралася. А потом думаю, ну поеду, уже съеду, уже ніколі не ездзіў. Короче, поехали мы. І потым дазнаемся, што нас начинают скаваць. Скаваць уже в Октябрьскім, з інтэрнэта даведаліся, што дзяцей забяруць, нас пасадзяць. Мы да стрыжака запытваемся. Стрыжак тады разварочваў свае плечы байсолаўскія. Што рабіць? Ён кажа, все, прыязджайце ў Вільню. Мы прыехалі, прылецелі ў Вільню з купальнікамі і з маскамі для купання. Нічога у нас не было. Ось так мы апынуліся у 5 верасня 2020 года ў Вільні. Ну, калі так, то пытанне пра то, як вам дапамаглі зборы, всё вось гэта, то бок ты кажаш, плаўкі з адпачынку, увогуле не рыхтавалі. Я так гэта ведаю, не рыхтавались ні да чога і прыехалі ў іншы край, і ну, на даволі доўгі тэрмін.
Не, мы Дапамогу думали, что это будет, конечно, недолго будет там. Ну, максимум год будет. А нам казали, что все так иммигранты думают, когда з'їжджають на час. І на все життя з'їжджають. Допомог нам стрижак. Перший, так сказать, месяц ці два. Потім мне дапамагаў ён. Працавалі мы з ім там разом. Я не памятаю. Краіне для жыцця, это ж не стрижак, да? Не, краіна для жыцця гэта Ціханаўскі. Ну вот, там на краіне для жыцця папрацаваў трохі. 3 месяцы. Потым былі гранты, да. Былі гранты, з грантаў я жыў, а потым я разочараваўся ў грантах, таму што весці гэтую працу, якую ты вёў сярод сваіх людзей у сваім раёне, у эміграцыі немагчыма. Потым цябе сделали экстрэміскім не то фарміраваннем, не то яшчэ чымсьці, і ўвогуле все это пасыпалася, і я зразумеў, што трэба неяк сацыялізавацца ў Літву і неяк переключацца на літоўцаў, што ли. Але ў іх тут зусім, ну, у іх такіх няма тут такіх праблемаў, такога трэша, як у Беларусі, так і не цікава мне з літоўцамі працаваць. Слухай, ты сказаў, быў на грантах. Ты ў інфапойнце быў ці дзе? Не, это была асобная структура іншая. Іншыя донары былі, я не скажу, хто. Можаш не казаць. А ў Франыка не быў? Не, таму што я чаму Не, пытаюся. не, я з імі ніяк звязаны не быў. Ні з Франыкам, ні з офісам, ні са стрыжаком. Карацей, то бок, ты думаў, што гэта ўсё ненадоўга. Ну, вось тебе Так. пытанне, кстати, ад падпісчыка. Я дарэчы, яго правяраў сёння. У чаце напісаў там, у 20-тым годзе, калі ў Беларусі ішлі пратэсты, на канале «Рудабельская паказуха» выходзіла шмат забаўляльнага кантэнту, жарты, песні, такі вельмі лёгкі фармат. Людзей сажаюць, збіваюць, а Андрэя веселуха. Запытайся ў яго, як ён гэта цяпер ацэньвае. Я, карацей, зашел, ну, в прынцыпе, ну, там песні мне падабаліся, як вы пелі са спявачкай. Вось. Потым там какой-то был абсос, ну, как бы, да, там ёсць, ну, то бок, не беспадстаўна гэта напісана. Как ты на гэта пытанне адкажаш? Никак я не откажу, потому что я не разумею, что я парушыў, а што трэба было плакаць. Іншыя плакалі, іншыя казалі, а што мы не... Што я замоўчваў тэму таго, што гвалт адбываецца ў Беларусі? Ці што? Гэта толькі пытанне, я так... Можна, канешне, крычаць як азаронак, да, і паказваць сваю, як-то, ненавісць, але ненавісць — гэта разбуральнае пачуццё. Я как бы... Чым прэтэнзія да мяне? Я не разумею. Ну, Да, я хочу забаўляцца нават сярод невесёлых тэмаў. Я хочу, Не, потому что я зразумела. нічога не магу. Я нічога не магу з гэтым зрабіць. Як ты на гвалт адкажаш? Толькі гвалтам. А як я магу гвалтам адказаць на гвалт? Я так не умею. Я не хочу. Я думаю, што павінен Гасподь Бог наш адказваць гвалтам на гвалт. Мы ж яму молімся. Столькі царквоў, столькі прыходаў, столькі золата яму несуць. Чаму я не реагую? Вот хай гэты твой падпісчык задасць пытанне Господу Богу і скажа, гэтаму всемагушчай істоце, чаму ён гэта дапускае ўсё? Калі столькі царквей, столькі вернікаў. Як так? Ну што вінаватага павука? Ён просто, я разумею так, што піша, што наколькі гэта дарэчліва было. Ну все, не апраўдывайся, все. Дарэчліва было. Я, калі... Я не это самое, не злорадствую нават з тэмаў, калі менты гінуць, паміраюць гэтыя менты, служкі рэжыму. Ну только с Макеем злорадствовал, да, было такое. Так с Макеем нормально? Ну про Макея запыту не было. Ну, типа Лукашенко, там, жду, что ты придешь, а Макей не пришел. Вот это наша, как это опошная песня с Маргаритой была. Ну, так калі злорадствовать про то, что помирают служки режиму, так это нормально, да? А калі как з Магары, так ненормально. Ну,
Я не ведаю, якая ім да мяне прэтэнзія з яго боку. Ну, человек Таму што пытается. калі б у мяне былі інструменты, каб я мог паўплываць на то, каб гвалта не было ў Беларусі, канешне б я гэта здзейсніў. Зараз гэта можа зрабіць Трамп. Трамп гэта робіць? Пэўна, робіць. Так ці не? Ну, А хто слухай, я такі, чтобы, хто я такі, чтобы паўплываць на гвалт? Я намагаюся пагаварыць з ментамі там по-человечески, с чиновниками. Некоторые говорят, вот Карпенков не хочет по-человечески, его надо мочить, вот, например. Кто это будет робить? Я? Той, кто умеет это робить. Той, кто до ну, этого получит задовольнение. ну, бачиш, я тобі скажу, що просто люди звертають на гэта увагу, тому що ти как-то присвятив Один песню, человек. а? Один человек звернул Не увагу. один. Вось Максима, это я вогуле ведаю, Максим беларус, Сурков яго прозвиша, вось, написал, спроси об отношении к Матолька. Как получилось, что 8 Ну, февраля... Ну, слухай, пытание. Я на экран его вывел. 8 февраля 25 года стало известно о сливе базы Гаюна. В течение месяца была предоставлена инфа из разных достоверных источников, что это вина Матолька. А Паук, Сливчук на концерте в мае 25 года поют песню «Только Матолька». Ну, люди звертают на это увагу, Андрей. Я ж... добре, калі гэта было на канцэрце, ніхто не попрекнуў нас у этом. А только спявалась, потому что гэта одна з першых вядомых песен, и как бы тут не про Матольку, как бы, а просто припев, які запоминаецца, и все. А то, что Матолька там нарабіў, так а хто я? Як я могу даваць ацэнку таму, што ў яго адбывалася на яго канале? Ён, напэўна, чалавек дасведчаны, які зрабіў усё, каб гэта было бяспечна, так? Я ў гэтым не удзельнічаў ніяк. Я Матолькі як бы давяряў, гэта спецыяліст, я так паказваю як спецыяліст. Што я могу ему предъявіць? Што я могу предъявіць офісу? Давайте будем орать, да, уже адбылася все. Что ты, як выправіць гэту ситуацию? А я тут прычым ввогуле. Я песню сачыніў на той момент, калі Матолька быў на вышыні, как сказать, медійнай. Мы про той час пели, а не про того Матольку, які сліў базу. Не, ну тут питання, ну окей, ну а як ти зараз до його ставишся? От після Я гэтага. его не ведаю ввогуле. Я гэта чалавека не ведаю, я его не могу оценить. Мы пели, я сачыніў песню про выпадок. Ну слухай, ну Тады зараз... все было лайтово, тогда все было лайтово на хихи-ха-ха. Здавалася, ось, і лясне этот режим, і можна песенок папець. Ну, не, ну слухай, ну зразумела, ну зараз ты ж ведаеш, што праз яго пацярпела шмат людзей сажаюць, і адказнасці ніхто не несе. Як ты да гэтага ставішся? Ці павінен ён панесці адказнасць, ці і не толькі ён? Канешне, хацелось бы ведаць, наколькі ён... канешне, гэта разочараванне вялікае. Это вялікая страта. Але, да, і як бы... А што ты з яго возьмеш? Это яго ініцыятыва. Яго хто кантраляваў? Хто яго кантраляваў? Гэта чыста на даверу было. Все мы давяралі Матольку, таму што ён быў спец, таму што, як я магу яго ў чымсьці абвінаваць? Што яго там адбылася, я не ведаю. Я яго не кантраляваў яго работу. Ну Калі окей. ён гэтым заняўся, ён ведаў, што рабіў, так? То бок гэта была ініцыятыва на даверу. То, што ён прасраў гэты давер, дык чыя гэта віна? Дык што мне яго палкай ці біць, ці што? Ёсць, напэўна, кампетэнтныя некія органы. Канешне, гэта ж срака, да? Калі ты згубіў рэпутацыю, калі людзей за цябе сажаюць, гэта катастрофа. Не, ну так ён жа ж, Андрей, ён жа ж не першы. Ёсць же план перамога, байхелп, людзей попалілі. Так, а я тут пры чым, скажы, Сергей, я тут, чаму я павінен даваць каментар за гэтыя пляны, перамогі і за ініцыятывы, у якіх я не удзельнічаў? Я просто хочу, каб ты адказаў на пытанне, як ты до гэтага ставішся, ці... Ну ты кажаш, типа, это было на даверы. Несур'ёзна людзі падышлі. Таксама
на хі-хі-ха-ха, напэўна, на дурня, як бы гэта ўсё зрабілі без асобай бяспецы. Так што тут казаць, если нават дураў супрацоўнічае з ФСБ калі-нікалі, як так? Дык і там нельга давяраць усім. А Не, ну то так тут тут, нашы спецыялісты. тут же давер, ідзе размова про давер нашим дэмсілам. Ну так, нет. Дак, ну То бок, так, ну так, а чаго вы ім давяряеце? ну Скажыце мне. слухай, так правда, ты такой цікавы. Калі Да ты Ціхановская такой кажа, цікавы, я Андрей, Я уже Ціхано... давно не давяраю дэмсімвалам. Ну, я сам сабе жыву і сам і нікаго ні ну ў так каго не гэта ты прашу такі ніякай разумны. Но калі Конечно. Ціхановская кажа, уступайце ў перамогу, звяртайцеся, давайте купляйте у нас паспарты гэтыя. Ну, гэта ж ты Ну, такой, дык купляйце. Калі вы я, давяраеце Ціхановскай, ідзіце, уступайце і купляйце. Я нічога не купляў, не уступаў. Что я должен... Чему я повинен гэта каментаваць? Слухай, Сергей. мне Давай про, цікава, про мою инициативу. Я тебе прокомментую то, что я роблю. А что там? Ну, не, можно их, конечно, хейтить, ругать. Я такий період уже пройшов, а потім зрозумів. Так, я їх не фінансую. Я їм свої гроші не даю. Вони мені не перешкоджають. Чого я тих повинен нечто потребувати? не, ну получается, то есть, если они тебе не тышатся, тебе пофиг, хоть яны дэмсілы, да? Ну Не, так, мне не пофиг, але што будзе, які будзе плён, калі я их буду постоянно цкаваць. ну я ж тебе не прошу цкаваць, я пытаюся Я твоё стаўленне. прапановы пару раз рабіў Ціхановскай самой, там Франаву, але не тыя людзі. Нельга забаўляльны фармат. Немагчыма зрабіць ніякі забаўляльны і лёгкі фармат з імі. Яны, на жаль, зафіксавалі статус-кво, яны як Скрудж Макдак чахне над сваім златам, там, ось, яны хочуць гэта сохраніць сваю стану гэты, каб гэта ўсё не разбуралася, і гэта ў іх задача асноўная. Ну, такое ўражанне складаецца. Не, ну яно у тебя цалкам как бы правильно. І я ж не кажу іх бэсціць, просто што, напрыклад, ёсць такі момант, што ну, не трэба давяраць, ну гэта факт. Ну, как ну, людям донесці гэта? А хто Разумееш? давярае? А? Ну Хто слухай, давярае? ну вось же затрымалі чалавека з гэтым, з пашпартам Новай Беларусі. Какие-то праблемы ён мае, партызанка пісала, з такім кейсам. Паказал недзе паспарт Новай Беларусі, і зараз яму гразіць высылка ў Беларусь, нешта такое. Ну, Все будзе з ім добра. Офіс заступіцца. так слухай, так офіс уже за Верамейчыка заступіўся. Я учора глядзеў гэтую рэспубліку, да, з Дзікавіцкім, і там Брухан такой, мы там столько виз сделали, да? Ну, типа, для белорусов, как могли быстро выехать. То бок, а чаму тады вы Верамейчыку не зрабілі? Ён і не Я беларус наколькі быў. чуў, што з Веремейчыкам там некія былі еще непоняткі з этими Каліновскім, дзе ён там служыў, у полку там ці дзе. Ну так, так. Что-то там его подставили свои белорусы, ці то украинцы, там не... Я не ведаю гэтую гісторыю, цалкам і не хочу ведаць. Гэта не моя адказнасць. Мне шкада Верамейчыка і шкада, што за яго ніхто не заступіўся. Я яго не ведаю. Я не могу каментаваць гэтай сітуацыю, я не ведаю. Так а навошта ведаць? Там какие-то между собой, я не знаю, там какие-то личные конфликты паміж якімі людзямі, наколькі я зразумеў. А калі гэта асабістае, то все, нашу паўнамоцтвы тут усё. Ну да, ну да. Так, ну что, едем дальше. Слухай, наконт хочу запытацца у цябе стаўлення да прасоўвання беларускай мовы і культуры сёння. Вось, как Дзе? ты, ну вообще вот, ну вообще, Яна, адраджэнне, калі, адраджэнне. калі Праекты казаць, культурныя, якія фінансаваліся, тое самае коўшык, адраджэнне. Потым, как же этот, ідзе мы бачым беларускую культуру у, як сказаць, у агульнаеўрапейскай, так сказаць, спадчыне, дзе яе можна назіраць. Дзе можна? агульнаеўрапейскай хіба не, але у Эмігранцкай? існаванні,
у аснаванні часткі апазіцыі, адраджэнне, навука, культура. Гэта такая нармальная тэма, па Ну, от грантам, па гісторыя, фінансаванню. напрыклад. А? Я не ведаю, на што даюць гранты, хто дае, на якія сферы. Я табе тут не дапамагу. Калі казаць пра культуру, я яе не бачу, напрыклад. Яно ў заняпадзе. Калі Ну, казаць пра то, што я раблю, я не раблю культуру беларускую. Я не могу сказаць, што я беларускі культурыст. Я некую раблю смешанку таго асяроддзя, дзе я жыву. Літоўская, трасянка, беларуская, окей. польская. На Белсаце ты працуеш? Ну так, шухер-шоу. Так это, как бы твой заробак там, нормально, окей. Дзякую ім. Дзякуй каму? Белсату. Белсату. Ладно, Карасей, калі пра гранты ты не ведаеш, давай вернемся да нашых гледачоў, а то мы іх зусім забылі. Паважанае спадарства, пішыце Андрэю пытанні. Так, колькі нас глядзіць зараз чалавек? 148 чалавек. Дзякуй за актыўнасць. Ого. Чат даволі актыўны. Можа і зараз пачытаць. Так, можам і зараз пачытаць. Так. Так, это так, сколько? Сколько примерно номеров телефонов чиновников таракана у Андрея, служебных и личных? Вельмі багата. Я некалькі павыдзяляў тых, якіх мне патрэбна. Это Гайдукевич Олег, Мукавозчик. Хто там ще? Ну, вось я з імі размаўляю калі-нікалі, яны за мной могуць пагаварыць. Андрей, жаль, что ты съехал. Так, как закончилась история с российским... Жаль. Ну, кому-то жаль просто, какой-то жаншине жаль. Да. Как закончилась история с российским посольством? Это когда тебе там типа, я памятаю, по-моему, тебя там не сбили, но хотели линзу поломать, не? Ой, линзу. Хотели меня потыкать, меня хотел. Так все скончилось нормалёва? Не, вот сейчас будет у сакавіку, уже будзе год, як нічога не рыпнулася з месца. То бок ты написал нейкую там скаргу, звярнуўся ў суд і нічога, да? Ну, понятно. Нічога. Гэта некая крамола адбылася. Дарэчы, я хотел бы сказать, что тут есть активисты, которые сильно пекутся по литвинизму у Литве. Тут всякие вырезки робят с видео, с публикаций, робят всякие эти, як-то, ивенты, где рассказывают небеспечность литвинизму, а у них тут посольство с ФСБшниками, где с семьями живут, великое. Эти люди на працы, их праца оплачивается путинским режимом. И они ни разу туда, как ни разу, увогуле забыли, что оно есть, не ходят туда с акциями. Я хотел, как по любой, по малейшему, нагоде, коли бомбять Украину, туда бы ходили и литовцы и показывали этим россиянам, что они тут под мирным небом живут, как бы они не так спокойно жили, вольготно. Как бы их познавали, как ведали, что яны, ФСБшники на працы тут. И это всем до сраки, як бы. Так и, як бы, гэты выпадок показывает, что коли целый год пройшоў, ничего не узбуджаецца, ці там у іх договорняк некі, ці што, ці яны не хочуць гэту, гэта амбасада працуе, гэтыя людзі тут жывуць і ходзяць сярод літоўцаў. А калі ім дадуць загад, яны ж будуць страляць. І как бы, а нас, беларусаў, тут цкуюць гэтым ліцвінізмам дурацкім. Тут вось не бачуць самых настоящих ворагаў. Тым больш не толькі ліцвінізмам. Зараз яны там больш жорсткімі зрабілі законы пра мову. Там мой знаёмы хацеў навучыцца на экскаватаршчыка, заўсёды было на расейскай, зараз на літоўскай, і ён в шоке. Кажа, зачем меня сюды привезли ў гэтую Літву, калі тут не работы, не навучыцца, нічога няма. А вось прикольный вопрос, я не знаю, что автор подразумевая.
Андрей, ты чувствуешь вину перед белорусами за произошедшее на работе в троллейбусном парке? Не понимаю тоже, ну, как бы вопрос в чем. Я просто, честно тебе сказать, был в шоке от того, як яны на тебе напали, потому что, ну, на мой погляд, да, ты, ну, блин, один там, ну, можа нават і адзін, хто там нешта рабіў у гэтай ліцве і нешта варушыў. І так тебе пачалі яны на дзяржаўным уровні лупіць по гэтым тэлебачанням. Я думаю, бля, я думаю, может быть, Яны гэта потым разабраліся, Сергей, яны потым разабраліся і зрабілі потым нармальны сюжэт пра мяне. І літоўцы мяне некаторыя падтрымалі, а есть такія, блин, вот эти ебацкія карыстаюцца гэтым выпадкам. Яны тут пуцінскія ждуны, але карыстаюцца, каб гэтую тэму падставіць праз мову. Так мяне ў гэтым і парку падставілі, мне раз'яснілі. Нормально, зараз я вылез. А што наконт сорамна ці сорамна мне перед беларусамі? Ну, Беларусь, а што я ім а нешта може он на э, приколе написал? Я ж читаю чат, не-не-не-не-не, Андрей. не, хай, не, хай. Можа быць, ён меў увазіць сорамна мне за свае паводзіны ў такім выпадку, за гэты кейс. Дык мне не сорамна. Мне не сорамна. Таму што я не павінен апраўдваць вашы чаканні, гаспада. Я жыву сваё жыццё. Я раблю свае памылкі, я вучуся на іх. А вас я не собираюся як-то абольшчаць і апраўдваць вашы чаканні. Майце гэта на ўвазе. То бок, ну да, зразумела. То бок, ну, ты живеш себе и живешь, а вы там як хочаце. Но знаешь, вот даволі тады прикольнае пытанне, такое дарэчлівае. То, напрыклад, а чаго тада ты даеш каментар па Лукашенко, а па Матолька я не магу ацэніць? Ну да, дарэчліва. Лукашенко я могу оценить, это же абсолютное зло. Так? Вы ж согласитесь, что Лукашенко это причина всех наших бедов, а Матолька не всех. Можна некую высновы зрабіць по Лукашенку, калі мы некоторые все свое жыццё жывуць при Лукашенку. Другое, третье Ну, поколение калі нараджаецца. взять Ну, у можна некие... комплексе, взять у комплексе Дэмсілы, то, што яны натварылі, і чорную кнігу Беларусі, Матольку, перамогу тут. Обожди. Лукашенко непосредственно ўплывае на якасць нашага жыцця. А ты дэмсілы, якія нешта там робяць, яны не ўплываюць на мою якасць жыцця. Я сам выжываю, я без іх і дапамогі выжываю. Яны там нешта робяць, хай, і гэта мяне не тычыцца, а то, што робіць Лукашенко, гэта тычыцца мяне. Но то, што зрабіў Азараў, Матолька, гэта тычыцца другіх людзей, которые селі ў турму, і іх якасць жыцця значна пагоршылася. І я Так? думаю, што гэта параўнальныя рэчы, проста што адказнасці і ў тых няма, і ў гэтых няма. Матолька Якую ездзіць ты там... бачыш адказнасць? Якую ты хацеў бачыць адказнасць у Матольку? Што павінен зрабіць Матолька, каб тебе задавальніла гэта адказнасць? Ну, ён павінен... Ну, я не ведаю так дакладна што. Ну, гэта павінны Вось прыдумай, ацэніць... што? Ну, гэта павінны ацэніць у Дэмруху. То бок чалавек узял грант, напрыклад, не только Матолька. Не. Давай ты гэта ацэніш. Дэмрух вот не хоча. Ты Я оцениваю... настаиваешь на том, что значит, смотри, как я павінен павесці оцениваю. пакаранне. Смотри, как я оцениваю. Я оцениваю так, то калі гэтая хіба зрабілася па віне Матолькі, Вечорка, чорная кніга Беларусі, Азарова, то Дэмсілы як найменей должны гэтых людзей ввогуле прыбраць і даць кампенсацыі, напрасіць грантаў, я не ведаю у каго, забяспечыць тых людзей, хто праз гэта трапіў у турму, забяспечыць іх родных, каб у тых былі перадачы, забяспечыць, а не сказаць, как Матолька сказал, ну прабачце мяне, ну типа тупанул я. Понимаешь, хотя бы вот это. Хотя бы вот это. Чаму гэта не робіцца? Это я уж не ведаю, Андрей. Я сядзеў у турме, калі тут все гэта разворачивалася, вся гэтая тэма. И мне поэтому легко сказать. Не ведаю, меня тут не было. Потому что вось у меня так, напрыклад, да цябе ёсць пытанне. Калі все гэта фармавалася,
То як ты, будучы блогерам, як ты гэта дапусціў? Чаму ты, напрыклад, не вальчыў Я з гэтым? допустил. Ну, не, ну, Я допустил. ну, Слушай, я я не маю... лезу ў тыя сферы, дзе я не разбіраюся. Там прафесіяналы, яны ведаюць, што робяць. Хто Или я профессионал? что буду... Или... А? Печорка профессионал или кто? Или Матолька Да, конечно. профессионал? Ну Стрижак да, профессионал? А, до речі, да. кто профессионал? Ну, хто Ну, там увогуле профессионал, ёсць скажи мне. прэтэнзія да гэтага слова, да што такое прафесіянал, як яго вызначыць. Ну, а некампетентней у гэтых сферах, якімі занімаліся, чым я. Я туды не лезу. Ну, то бок, ты бачыш, да чаго мы зараз прыйшлі? Мы ж не задавали пытанняў. Хтосьці сядзеў у турме, блогеры, а тыя блогеры, которые былі тут, не задавали пытанняў, так же выходзіць. Типа, яны ж профессионалы. Што ты хочаш ад мяне? Я пытаюся, як... Ну, вот я ж тебе пытанне задаў. Як ты гэта Я дапусціў? скажу, Ты мне я адказаў. скажу, што я эгаіст. Я эгаіст, Сергей. Мне гэта не цікавіць. То есть тебе не Калі ж, цікавіць... чаму мне павінна цікавіць тая тема, якую тэма і тая праблема, якую я не магу вырашыць, якую я не змагу вырашыць, у меня няма на гэта ўплыву, ні рычагоў. Чаму я павінен лажыцца спаць і думаць, як я гэта вось выратую беларусаў там, якія вот трапілі з-за матолькі. А навошта ты... Ага. Так слухай, Андрей, так а навошта тогда ты звонишь лукашыстам? Ты ж все равно нічога не можешь вырашыць. Мне плацяць за гэта Белсат. Я уже давно разочараваўся і выгарыў з гэтымі званкамі. Зараз мне плацяць за гэта Белсат. Я за грошы гэта раблю. А если бы, например, тебе Белсат платил, каб ты Матольке звонил и Стрижаку, спрашивал про дикпики, ты бы, ну, так само бы працавал? Не говори ерунды, Сергей. Кому? Ну Не, ну что ты ты такой уже странный, но придумаешь? если платять гроши, Какие дикпики? Да, ну грошы, ну блин, давайте абмяркоўваць, за што, на чым можна зарабіць. ну, Ну, можна пайти дворнікам працаваць. Тоже грошы, таксама грошы. Можна тэлефанаваць чыноўнікам і рабіць з гэтага перадачу. Можна. Што я буду Стрижаку званіць і гаварыць дикпік? Ну, я званіў Гайдукевічу, абмяркоўваў дикпік. Пракаментуй сітуацыю са Стрижаком і сваю сітуацыю. Было такое. Что ты мне прапановываешь? Позвонить Матольку и сказать, какой он... не, я этот. ж тебе по-другому пытанне задал, Андрей. Я ж тебя запытался, калі Если, тебе заплатили гроши и сказали звонить... Калі тэма не суперечыць маім прынцыпам, да, за грошы буду рабіць. Ну, а Матолька звонить суперечить все Стрижаку принципу? Ну, что я буду Матольке звонить? Вот что я ему буду говорить? Кому гэта цікава ўвогуле? Что вы Как з ты... гэтым... Нічога вы Подожди, не зробіце з гэтым подожди, ты Матолькай. думаешь, будет не цікаво, если, например, ты позвонишь Вечорка и скажешь, як ён допустил, зліў чорнай кнігі Беларусі или Азарову? Думаешь, гэта будзе не цікава? Я думаю, цікава будзе. Здаецца, яго ўжо пра гэта пыталі. Ну, нет, пытали Ну, слабенько. некі ж быў афіцыйны камент на гэты конт. Мне здаецца, дзесьці было пра гэта. А Вечорку, Які да, камент? было. Это подсосонных гэта рабіў. Что, ну скажешь, скажешь, да, мы вот лоханулись, так, ну гляди, так само, як и эти, зліў бас этих МВД, да, они так само лоханулись, як они гэта каментуюць, кто пакараны за гэта у іх? Так само ніякіх няма інфармацыі. Нет, так то, что злили базы КДБ, гэта одно, а тут злили людей, люди сидят у турмах, гэта зупэўне іншае. Так я кажу, Понимаешь? что як сябе вядзе сістэма і тут і там. Там гэта замоўчваць, і тут гэта замоўчваць. Не, ну так подожди, но мы же выходили за то, чтобы не замолчвать. Мы выходили за празрыстасць, за справаздачнасць, і калі ёсць праблема, ее трэба вырашаць. А ты зараз скажаш, что А шо, лукашизм ну, равно Тихановская. Типа Вот там есть замолчваешь, проблема. а? Вот есть проблема. Вот есть проблема. Так, с чорнай кнігай, з планам перамогай. Вот есть проблема. И с Матолька. Як яе вырашаць? І Сматолька. Як яе вырашаць? Я ж тебе сказал я. Як гэта гаварыць трэба, да? Ну я ж сказал, ты у меня запытаўся, я тебе сказал, як я думаю. Трэба тыкаць у гэтага Матольку, і калі ты яго ўбачыш на вуліцы, набіць яму морду. Ну, или как мінімум выказаць
претензию: ах ты какой Нет, такой, ах, из-за тебе гляди, нет, сядзяць людзі, да? гляди, Ці падсрачнік яму даць. гляди, я тебе, Што я, вот нам трэба зрабіць, каб гэтых людзей вернуць з турмы, з-за а, которага которые за матолькі сядзяць? Андрей, мы іх вярнуць не зможам. Але калі б у нас былі нармалёвыя СМІ, нармалёвыя блогеры, яны бы Не паднялі будзе ў валну. нас нармалёвых СМІ і нармалёвых блогераў, тому што мы выжываем тут. Мы тут выжываем. Самі за сябе. Ага, и Не будзе. поэтому, Усё, забудзься пра нармалёвыя СМІ. Не будзе іх. Кожны атработвае тыя грошы, які яму даюць грантадацелі. так а як А отработаю? самі мы нічога не можам аб'яднацца і фінансаваць што-небудзь. Не, Мы не можам. подожди, Талакойку подожди, зарабіць мы не можам. подожди. Увесь час просяць грошы на незалежныя СМІ. А незалежныя СМІ Я перапошваюць белку. незалежныя. Не, ты як Залежныя, і это правильно, самае. Ну, правильно. ты Так як вось, калі б наіўны яны, такі калі хлопец. б яны былі незалежныя, яны б падымалі пытанне пра вечорку, про Азарова. Ну как может вечерка, сливший ЧКБ, как он может дальше протягивать, працаваць и там нам втулять, А ну, хто, если не вечорка? Кого ты прапануеш замест вечоркі? да, причем тут, а кто если не Лукашенко, кого ты пропонуешь замест Да, Лукашенко? да, кстати, Такое же да. пытание. А, Да, кстати, да. А ну, кого ты прапануеш, кроме Лукашенко? Кстати, Лукашенко стрымлівае таго, што Беларусь увайшла ў гарачую фазу вайны з Украінай. Стрымлівае гэта. Войска не пускае. Он а, а, северакарейцаў просяць, каб вызваліць Курскую вобласць. а Прасілі. Франак просить А не, гроши а для не Лукашенко. инфопоинта, для блогеров и для СМИ. И типа, и кто коли не яны. Так а что мы тогда в огуле будуем, Андрей? Ты кажешь, мы тут выживаем. Так что? И Ну, типа нормально, ок? Ну мы а выживаем, што а что ж, ты хочешь, а што ты Серега? хочаш? Калі ты ў турме, дык што ты будзеш будаваць у турме? Ты будзеш намагацца выжыць там, у турме. Мы тут не в турме. Пал Я Палыч, ў турме, Латушка и напрыклад. Брухан кажут, мы тут развернули деятельность, мы не в Я, турме. Мы я Лукашенко супраць покажем. і гэтых людзей не буду перець, як это самае, як Дон Кіхот супраць мельніцы. Яны мне не цікавыя гэтыя людзі. Яны мне цікавыя как мемныя персонажы толькі. Ты зараз про кого Все. кажешь? Про Я вечерку? на іх і латушкі, вечоркі, ціхановскія, і матолькі і іншыя. Я не разлічваю на гэтых людзей і я не абальшчаюся і не ачароўваюся імі. І ніхто вам не зробіць вашу якасць жыцця добрай, акрамя вас саміх. Окей, это І понятно, все, і Андрей, Андрей. Но тут же у другое пытанне ўзнікает. Яны просяць грошы под нас, под нашу беларускую справу. Калі б яны под сябе ну і просілі, малайцы, хай просяць. ну як молодцы. Людзі гэта рэсурс. Людзі павінны быць заняты Нет, ў эканоміцы, да? я Пад просто гэта тебе можна не папрасіць я просто грошы. тебе не разумею. Як ты кажешь, да мне все роўна. Мне б тоже было все роўна, калі б яны Мяне для свае сябе гро... просілі. Я свае грошы зарабіў, у меня свае грошы ёсць. Што мне яшчэ трэба? Што я пойду к Тихановской, покажи, что ты на меня тут взяла, да? Ці што? Ну, по крайней мере, можно у Тихановской запытаться, чаму яна не выстроила систему дапамоги пенсионерам, Яна баярам. што умее? Яна умее это рабіць? Подожди, яны беруць грошы і не справаздачацца Хай пад беруць, это не твои беларускую... грошы, хай беруць. Нет, Как подожди. ты Яны задолбал. бе- Не, так иди стань и скажи, не дам Не, я под- гроши, не мои Нет. гроши, и я их не дам. Не, подожди, яны беруць грошы пад беларусаў. Гэта важная рэч, не пад сябе. Калі б яны бралі пад сябе, это ж не моя справа. Ты как зарабатываешь, мне ввогуле ты не цікавы. Платит себе Белсат, ты там працуешь, у тебя договор с ними, это... Но калі яны беруць грошы под беларусаў, то ты кажешь, тебя это не повинно волновать. А как это меня не повинно волновать? Я Мне, тут напрыклад, тебя не все удовлетворю. роўна. Я по А? гэтаму пытанню тебя не удовлетворю. Ты мне надоел уже за гэтым пытаннем. Давай іншае. Давай. Давай. Вот эти тогда мы проматываем. Про гранты, окей. Давай. З вышыні прожитых 6 гадоў. У чым, на твой погляд, была галоўная памылка дэмакратычных лідараў пасля пачатку пратэстаў? Я не ў курсе кухні всего гэтага дэмакратычнага руху. Я ніколі не веру ў дэмакратыю
калі казаць пра Беларусь. Я ніколі не верыў у выбары. І я ўсё гэта лічу тэатрам абсурда. І палітыкі, яны работают, ну как работают, они выставляют свою работу для дураков. Яны лічаць нас усіх дурнямі. Я не доверяю державе, я не доверяю политикам, и я не доверяю всему этому демократичному руху. Я не могу комментовать никаких помылок. Чему мы говорим на помылки? Может, есть и поспехи. Чему не поговорить про поспехи? А які поспіхи? Давай про поспіхи поговоримо. Поспехи. Ну, наприклад, у нас есть Світлана Тихановська, до якої звертаються як до лідерки білорусової еміграції, так? До лідерки Окей. протесту. У росіянів такої нема фігури. Хто Ну, ось іще? хоча б один такий. Ну, хоча б один такий. Один. Ну, он уже 6 лет. Уже, Ну, це ж плюс. Ну, це ж ну, плюс. Так, ну, а Хороший поспіхи, плюс. які є ще поспіхи? Ну, все, більше не можу сказати про поспіхи. Ну, а коли б, Ну, наприклад, є... санкции вводят. Ну, гляди, санкции вводят. Вот там Латушка уже Международный суд возбудил на конт Лукашенки. Да ты ж сам знаешь, что это для дураков. Они там ни при чем. Яны санкции не вводят. Яны просто кажут, что яны мають дочинення до визволення Ну, все. політв'язнів, Так до надо, санкцій. треба гэта прыняць, що у нас няма ніяких рычагоў і ніякай сілы. Што хтосьці там у куларах нейкіх вышэйшых прымае рашэнне па сітуацыі ў Беларусі. І зараз Беларусі гэта не на передавой. Вось. Зараз іншыя праблемы ёсць. Таму трэба просто смірыцца і чакаць як бы наступнае акно, якое можа адкрыцца калі-небудзь. І как-то не лезьте на залупу сырые. Сиди тихенько, не шукай правды. Думаешь, себе что тоже больше. можно потерпеть? Так? Ну, Думаешь, вот что все тоже можно правда потерпеть? А? Да, думаю, что можешь потерпеть. Ну, ты же себе репутацию за это самое сапсовал своим правдорубством. Лезешь ко всем с грантами этими, что хочешь правды знайти. Бок, ты лічыш, что я не Ну, маю что ты рацыі? Я думаю, что гэта бессэнсоўна. Каму? Ну, тому что гэта бессэнсоўна, на мой погляд. Ну, я же журналіст, Займись блогер. сабою. Займіся сабой. Да, ніхто табе пра гэта не раскажа. Гэта не твои грошы, гэта не твои ініцыятывы. І ты ніхто ў гэтым. Ніхто з тобой не будзе лічыцца. Ну, гэта как бы прыемна пачуць, как бы, і ведаеш, я табе тады нагадаю, тут тоже было пытанне про этот, сейчас, где оно тут в самом низу у меня, оно просто будет до рэчы. Тут по-русски. Так. На конференции «Новая Беларусь» одного человека, бывшего политзаключенного и блогера, члена Координационного совета Беларуси, просто не пустили в зал, и он стоял на улице и стримил там 2 дня. При этом там было много блогеров и журналистов, в том числе и вы, ну то есть ты. Вы даже подходили к нему, у него был стрим, вы Помню. немного поговорили в кадре. Но при этом никто не задал вопроса, что происходит и почему человека просто не пускают на такое мероприятие. И потом про это нигде ничего не было ни в блогах, ни в медиа. И у вас на канале тоже. Скажите, почему? Потому что это незначительное событие, которое не стоит обсасывать. Ну, не пустили тебя, да и все. Ну, то есть, гляди, я подточню. То есть ты лічыш, што калі чалавека, які пацярпеў, адседзеў у турме за свае перакананні, які з'яўляецца чальцом каардынацыйнай рады, які ўзнагароджаны медалём, мне он 100 лет не патрэбны, который мне далі як і паспарт этой Ларысы Геніуш, і яго не пускаюць на свята дэмакратыі, гэта нічаго, радавая падзея, гэта не аб чым? Ну, я б тебе пустил. Так Не, тебе легче подожди. будет. Гэта падзея не аб чым? Ты сказал, что это не аб чым. То бок гэта падзея не аб Ну, для чым? меня, для меня гэта не аб чым. Ну, шкада гэта чуць. Таму што калі б ты, напрыклад, стаяў там,
Я бы пайшоў бы і спрасіў, Я б не стая пачакай, я б там не стаяў. чакай, калі б стаяў, я бы пайшоў бы і спрасіў, а чаму так там павук стаіць? Чаму вы яго не Я за цябе пускаеце? пытаўся, чаго цябе не пускаюць. Цябе ніхто не ведае, не, напэўна, чуў такую версію, што ты нейкі правакатар і Там было сабаку 3 не гэта. версіі. То есть, я правильно разумею, Ну, Андрей, короче, калі ты непожаданный человек. Ты будешь там это все вот подымать вот это вот все, эти вопросы, правду шукать будешь. ну, Навошта то гэта? бок, На давай конференции на «Новая Беларусь» шукать правду. давай на гэтым паставім кропку. То бок, у нашай новай Беларусі чалавек, які шукае праўду і задае незручныя пытанні, ён таксічны, незручны і нікаму не Непожаданный. патрэбны. І яму трэба заняцца сабой. Ну да, не лохмать бабушку, короче, карацей. Ну, всё, хорошо, добра, Андрей, добра. Всё, Я ж не понятно. прынимаў гэтае рашэнне. Слухай, ну калі б я арганізоўваў, прыйшоў бы ты і здымаў бы, Не-не-не, задаваў Андрей, бы. мне ж твоя позиция важна. Я ведаю, что ты Ну, не рашэнне не пусцілі прымаў. цябе. Пробак, Я б туды, калі б мяне не пускалі, я туды ўжо не хачу ніколі, ніяк. Калі б мяне не пускалі, дык я б, ну што мне там трэба? Ну што они там вырашаюць? Ну гэта просто палітычная паці, дыскатека такая, типа схадзіць, всё. К сябе паказаць, іншых паглядзець, ну всё. Нема там ладно, нічога такого. ладно. Так, ну, Вырашаюцца ўсе справы сур'ёзныя вырашаюцца не на такіх канферэнцыях, а вырашаюцца сярод людзей, у якіх ёсць уплыў. гэта А паказчык гэта таго, ўсё. што мы будуем. Ну, Андрей, ну што ты? Я Та ж не пра гэта будуем мы нічога, ўжо успакойся, ўжо не можна чуць пра гэта. Не набудуеш ты нічога тут. У іншых юрысдыкцыях і дзяржавах. Всё, што ты можаш, адплаціць падаткі і працаваць, траціць сваё жыццё на працу і ну, не, выжываць. гэта добрыя словы для тых людзей, якія зараз знаходзяцца ў Уже не Беларусі. можна слухаць. Хопіць ныць, ідзі работаць, работай і забудь пра то, што Андрей, не-не-не, я працую. Ты за мяне это, ну, не мало переживай. працуеш, потому што ёсць лішні час на то, каб Андрей, заниматься это. я занимаюсь собой, гэта мне патрэбна. Чаго Понимаешь? вы з Кабанавым пасорыш? Вот Кабанов ад цябе зышоў з-за таго, што ты такі это самае калупаешся. Кабанаў? Могу табе Ну так сказаць. сябравалі, і Кабанов уже не Ну, сябруе з табой. Кабанаў проста ў нейкі час, як і ты, зразумеў, што трэба займацца сабой, понимаешь? Ну, Трэба нормальны ж падсесці, чалавек прыняў падсесці. вырашэнне. Ён прыводзіў на канал Аббу, Бурова, Ну, нормальны ж звязаўся з мянтамі, з мусарамі і вырашыў, а навошта яму працаваць, напрыклад, вадзіцелем тралейбуса. Навошта? Ён вырашыў так. жыць як трэба тут, мае магчымасць. Такі маладзец, так і надо. Ось. Не, Вот так я я ж яго не... падтрымліваю. Нет, А ты вот будзеш а у я не... маргіналах заўсёды Ты, застанешся. Вот. не, старичок. Нас рассудить час. Кто маргинал, кто не маргинал. Понимаешь? Ты падтрымліваеш Кабанова, я не. Ты Я яго не запытаўся... ведаю, я не магу яго падтрымліваць. Я падтрымліваю, што чалавек не калупаецца ў бессэнсоўным, як ты. Заняўся сваім жыццём і Андрей, жыве я не сабе. лишу гэта бессэнсоўным. Я не лишу работу блогера бессэнсоўнай. Я хочу есці. Слухай, і ты мне уже надоел. Давай уже сканчивать. Заканчивать. Ладно, хорошо. Давай заканчивать. Так. Скажи, я так понял, что европейские ценности тебя уже тут не прельшаюць пасля гэтай гісторыі з троллейбусным парком. Что такое европейские ценности? Ценности, ну, демократия, прайды, суды, все по-честному, права Это было человека. недоразуменне. Это было непаразуменне. Сапраўды ў Літве яшчэ застаўся савок па адчуваннях, як у гэтым парку. Сапраўды ёсць нейкія сілы, якія цябе будуць скаваць. Прапаганда тая ж у СМІ, але это яны як там, они не разабраліся і накінуліся, а зараз разабраліся. Ну, Вось, ну трэба з гэтым працаваць. З гэтым трэба працаваць, потому што яны пазажыраліся, на себе вольготна адчуваюць і забылі, што ёсць нейкая прэзумпцыя невінаватасці. Напрыклад, трэба разабрацца спачатку, чым крычаць. Вось, ну, пэўным, як бы, пэўнай сферы, як бы, і да, здзіўляе гэта. Але ж, ну, лепш, чым у Беларусі. Тут лепш, чым у Беларусі, мне.
Ну, глядзі, Але калі гэта не лепшым у скажу, што краіна Беларусі. для жыцця. Калі б, напрыклад, цябе тут у Еўропе, умоўна кажучы, схапілі, збілі і сілай адправілі ваяваць, як гэта ва ўкраіне. Сколько ж у Беларусі Не, няма? Ну, я тебе просто на не. супрацьстаўленне кажу. Як бы ты к гэтым Чаго каштоўнасцям. ты такое чаго ты такое прадстаўляеш? Не, ну мне цікава, калі б, напрыклад, з табой так здарылася у Еўропе. Давай представим, цябе злавілі, згвалтавалі ў Еўропе. Што ты на это скажаш? Чым тут згвалтавалі? Ну, а пры чым тут на вайну адправілі? Так зараз адбываецца ва ўкраіне. Так? Лю- Это не маё справа. Я яшчэ гэта буду абмяркоўваць, ага. То бок ты не хочаш гэта. Ладно, давай тогда то, что Откуда тебе. я разбираюсь, что там у их, блин, ну это жахливо, конечно, коли тебе заставлять. Но меня не заставили, лепше я бы в турме сидел бы, чем война какая-нибудь. Я не хочу родину защищать, я не хочу защищать политическую систему. Я хочу бронить свои цікавости, свои интересы. Это семья, мой бизнес, там свои, мои инициативы разные. Я не хочу воевать, не хочу. Я не ведаю, за что воевать. Я здесь, коли воевать и забивать, то за свои интересы. Это для меня зразумело. А за родиму, это хер зразумеешь, что это такое. За якую родиму? То есть то, што украінцы ваююць за радзіму, гэта яны лохі тада атрымоўваецца? То, што беларусы ваююць в полку Каліновскага, то яны лохі, што ваююць не за свае. Что ты говоришь лохи? А что ты говоришь лохи? Ну, я пытаюся ў цябе. А хто Это их яны? выбор. Это их выбор. Яны гэта робяць. Напэўна, ім за гэта плоцяць, так? Яны ж не бесплатна гэта робяць. Яны гэта выбралі. Яны гэта выбралі. Мэта накіравана. Ім, напэўна, гэта праца падабаецца. Так? Ну, я не ведаю. Можа Ну, так, я а не можа ведаю, не. але калі ты нечым занимаешься па жыцці, то табе гэта павінна як бы падабацца. Так, ну і вось. Яны ж не за Вось. бесплатна гэта робяць. Гэтым ваенным плацяць усім. Яны как бы, да, бароняць родзіну, але у іх ёсць зарплата. Бо яны кажуць, што яны хочуць перамагчы Расію, каб вызваліць Беларусь. Такая ў іх мэта. І праз гэта яны гінуць там. Да, так, ну гэта іх выбор такі. Я как бы вот змагаюся негвалтоўным змаганнем. Подожди, а Што как ты? хуже? Ты на все пытанні сказаў, што цябе гэта не цікавіць, на такія на цікавыя, што цябе гэта не цікавіць. Так як ты тада змагаешься? У чым твоё змагарства заключаецца? Ну, вот я собираю информацию про то, як себе поводить система, архівірую, і гэта, магчыма, ляжа ў які-небудзь судовы працэс у будучыні. Ну, тебе не смешно, слухай? У якія судовыя Бачиш, што працэсы? я не смею. Ты бачишь, что я не смеюся. Не, у якія Ну, судовыя Гитлер працэсы? когда-то тоже думал, что будет он вечно, да? А потом Нюрнбергский процесс состоялся. Осудили там кого-то. Были Ну, какие-то там же архивы, інфармацыю где-то собирали нашли. профі, я думаю, што гэта інфармацыя, яна ўся есть і без цябе там яе хапае. И все. Все. Я ухожу. Все, не дури мне Андрей, голову. ну, чакай. Дуроту Яшчэ какую-то одно несешь. пытанне давай. Давай? Еще одно. Так. Вельмі цікавіць мяне асабіста. Апошняе, шчыра кажу. Вось ты запрашаў да сябе на эфір дзядка. Ужо пасля таго, как эта гісторыя выплыла, про якую шмат спрачаліся. Вось, і мне цікава, навошта ты паклікаў яго на эфір і не запытаўся пра гэтую тэму? То бок яна для цябе закрытая или тебе тоже пофиг? Это асабістая тэма, якую не трэба абмяркоўваць. Гэта іх асабістыя стасункі з гэтай дзяўчынай. У гэтай дзяўчыны не толькі дзедок быў, яна пра іх не расказвае, ж пра тут дзедка есть хоча дзедка. расказваць. Хлопцу 29 лет, мужчина. Дзедок маладзец. Маладзец дзедок. Ён за нашу і вашу свабоду змагаецца. І ў яго нічога няма, акрамя рэпутацыі. Не трэба яму гэту рэпутацыю падмачваць. Маладзец дзедок. Я яго падтрымліваю. То бок Никакой он не педофил, он педофоб.
Запомните это слово. Дедок педафоб. Я его не называл педофилом. То бок ты лічыш, што это нармальна, што чалавек, быў са школьніцай, когда яна была школьніцай, ён был дарослым мужчынай, і А ты гэта нармалёва? лічыш гэта нармальна, калі Святой Дух апладняе 13гадовую Марыю, а ў 14 гадоў яна Я нараджае Ісуса? я атэіст, я пра гэта не разважаю пра рэлігію. Нет, нет, а я пра дзедка не разважаю. Гэта іх стасункі, там гэта іх адносіны. Это не наша справа. А Ісус нарадзіла Марыю не то ў 14, не то ў 16. Так вот, пред'яві прэтэнзіі Богу, давай пра Богу паговорым. Чаму ён дапускае вайну? Чаму украінцы павінны ісці і гінуць? Не, ты Чаму размову столькі, не я не яшчэ раз скажу, перавадзі. чаму столькі царквей, грошай ідуць на рэлігію, Ватиканы всякие ёсць, папы рымскія. Дзе Бог? Это верховная самая высшая інстанцыя. Чаму ён гэта дапускае, все гэтыя пакуты, все гэтыя войны? І ты ж нічым не заменіш Бога у нашым свеце, у нашай парадзігме. Ты ж нічога не можаш прапанаваць. Людзі хочуць верыць у Бога, а ён нам не дапамагае. Вось дзе Бог нас выкарыстоўвае ў сваіх мэтах, а мы ему несем золото, молитвы, мы ему все. Вот Ты, это. я смотрю, Вось ты дзе, уже, давай туда будем колупать, а не ў Тихановскую. ты, наверное, там пообщался с северинцем и с детком, что ты так про Бога начал гнать. То бок, если а педофила ты бы позвал бы до себе на эфир? Змагара педофила, напрыклад. Паважаныя сябры, добры вечар яшчэ раз. Колькі нас? 225 гледачоў глядзіць. Так, ну што, сябры, не атрымалася, бачыце, у нас размовы. Почитаем. Вы меня хоть глядите ці не? Почитаем комментары. Так, почитаем комментары. Так, какой хитрый человек. Что-то, мой хоть эфир идет или нет? Да, он отключился. А, глядите, окей. Да, и он отключился, ушел по-английски. Как тебе, паук? Ну, вы ведаеце, сябры, скажу вам шчыра, что я рад, что я вось зараз просто знаю, кто такі павук. Ну, насамрэч, я не думал, что ён такі. Типа, ну, реально, да, он там за деньги он, значит, звонит чиновникам, вот, а этим неинтересно звонить. Вот. Да, у него там на канале было вельмі шмат стрыжака, ну, многие лічуць, я таксама лічыў, что это стрыжак помогал. Петруха, давай домой, заявление в комиссию. Ну, да. Кали Павел Спирин мне не отвечает. Мы были свидетелями, что случилось бы, если бы пауку позвонил паук. Ну да. Сергей Эфирбомба, все отрымалось, расчехлили еще одного псевдоавторитета. Ну, я просто, знаете, сказать, что, ну, на мой взгляд, такая борьба, собирать некие паперы там на кого-то, что потом будет некий судовый процесс, мне не зразумела, потому что тут уже таких блогеров хватает, да, это Белпол, которые там собирают информацию, куда я на пойдзе таксама гэта дома, да. Ось. И, ну, блин, все четко, все красомовно. Андрей все классно объяснил, что занимайся своими делами, вот, и дедок молодец. Ребята, ну, это, ну, для меня это как камин-аут, да, понятно. Ну, и, блядь, непонятно тогда, чего он активист. Ладно, Андрюха, ладно, хорошо. Паука. Ну, все, я уже думаю, что пауку я больше никаких вопросов не задам. Вот. Ну, кстати, да, Андрей, пытание тебе хорошее пришло, жалко, что я его не видел. Ну, оно мне просто в голову не пришло. Я просто иногда, ну, углубляюсь, да, когда там, ну, опытный. Калі б, Андрей, твои дочки с детком где-нибудь перасекліся, калі б яны былі школьніцамі, як бы ты да гэтага паставіўся? Так, ну что, паважаныя сябры, давайте тады будем закругляться. Дзякуй, что вы были со мной. Я спадзяюся, что эфир вам спадабаўся.
Таму што ён, я думаю, быў о, Васіліна, дзякуй за данат, я нават і не заўважыў. И забыл, что сказал, донат увидел, так обрадовался. Вось, дзякуй, што вы глядзелі. Зараз я зраблю невялічкую рэкламку на то, што будзе заўтра. Заўтра у меня будзе размова з Павлам Вусавым. Вось ён згадзіўся. Мы будзем размаўляць, тэма будзе пра каардынацыйную раду. Вось, пра каардынацыйную раду і пра гэтае мерапрыемства з так, і пра гэтае мерапрыемства, которое была рэспубліка, которое вёл Дзікавіцкі, который там на всех каналах піарылі. Там Павел таксама быў на гэтым мерапрыемстве. Даволі цікава, да, там был Латушка, Брухан, Лебедька, да, АГП, все эти 3 чиновника за его спиной на этом стоят. И была Костюкова и жена Мацкевича, Светлана, бывшая жена Мацкевича. Вот, хочу вам сказать, паважаныя сябры, сколько нас тут глядзіць, если вы лічыце мою працу 214 зрителей, гэта вельмі шмат, я думаю, ну, это, ну, можа, амаль і рэкорд. Если вы хотите мяне падтрымаць, подпишитесь, калі ласка, как спонсор на канал, на гэты, на народный репортер, или на Патреоне подпишитесь. Там за самая минимальная цена, якая может быть, $3. Поглядите, калі ласка, мой фильм, как я покупал машину. Как я в Польше купил машину, американские сябры, белорусы скинулись мне на автомобиль. Я попал у такі карыкакос, але атрымаўся вельмі добры фільм. У панядзелак ён уже будзе ў адкрытым доступе. Ну, калі вам не шкада, як любяць казаць сам Латушкі, Азаравы, чашачкі кавы, то праглядзіце, калі ласка, яго на Патрыёне или станьце на Ютубе маім спонсорам. Это ввогуле там $0,50 каштуе на месяц. Потому что, ну, я реально, калі такая журналістыка патрэбна, то как бы запрашаю. Вось, ну і што, паважаныя сябры, на гэтым мы будзем. Дзякую вам за актыўнасць, дзякую вам за донат, Васіліна. Больш я там не заўважу, можа, яшчэ нехта кінуў. Бачу, я так крышечку скажу вам, что не то, что ён там выбіў мяне з каляіны, но просто, вот честно, я в ахуе, понимаете? Просто в ахуе, блядь. Просто в ахуе. Я думал, что, блядь, ну я так не думал вообще никогда, да? То есть какой он, блядь, нахуй активист? Сори за мой французский, вырежу. Вот, так, ну что, песенку на пасашок, сябры? На пасашок. Беларусь, до побачення.